Спадарня прэзідэнт, шчыра дзякуй за тое, што пагадзіліся на інтэрв'ю. Гэта вялікі гонар для нас. Я таксама радая з вами паразмаўляць. Думаю, сёння быў вельмі кранальны дзень для ўсіх эстонцаў, якія адчуваюць моцную еднасць з беларускім народам. Для нас гэта таксама быў асаблівы дзень, таму што столькі ўвагі было нададзена беларускім пытанням з вашага боку. Чаму Беларусь настолькі важная для эстонцаў? Моя бабуля правяла 9 гадоў у сталінскім гулагу. Палова маёй сям'і была выгнаная з Эстоніі і ніколі не вярнулася. Такая гісторыя ёсць у кожнай сям'і. І гэтая гісторыя прыгнёту, цяжкіх часоў, смерці, жалобы і галечы наша агульная. Мы здолелі ўцячы праз вузкае акно магчымасцяў, якое адчынілася ў 90-е. Цяпер мы сябры Еўрапейскага звязу і НАТО. І для нас было б абсалютна непрымальным з маральнага пункту гледжання, вобразна кажучы, закрыць дзверы аўтобуса і з'ехаць, забыўшыся пра тых, хто не здолеў скарыстацца гэтай магчымасцю. І цяпер робіць усё, каб кампенсаваць страчаны час. Як я ўжо падкрэслівала сёння і неаднаразова, мы заўжды думалі, што незалежнасць азначае свабоду, але мы зразумелі, што, на жаль, гэта не так. Беларусы зразумелі, што за свабоду трэба змагацца і што гэтая барацьба можа быць даволі працяглай. Сёння вы шмат казалі пра санкцыі. Што можа зрабіць Эстонія, каб прыспешыць увядзенне сур'ёзных санкцыяў у ЕС? Як мы бачым, апошнія дзеянні Брюсселя зусім не такія рашучыя, як хацелі б беларусы. Гэта сапраўды так. Людзі ў заходняй Еўропе вельмі часта не разумеюць, што значыць жыць у таталітарным рэжыме. Напрыклад, калі я заклікала да закрыцця межаў, таксама і наземных, яны сказалі, што тады беларусы не змогуць уцячы пры неабходнасці. Але ад гэтага рэжыму і так немагчыма уцячы. Гэтыя межы толькі здаюцца адкрытымі, бо выехаць і ўехаць можна толькі тады, калі табе дазволяць. Менавіта так выглядае сітуацыя цяпер. І таму, якімі б ні былі санкцыі, яны будуць ствараць бадай толькі некалькі працэнтаў ад тых цяжкасцяў, з якімі беларусы сутыкаюцца сёння. Але менавіта яны маглі б рэальна паўплываць на сітуацыю. З іншага боку, мы ведаем, што часта патрабуецца шмат часу, каб санкцыі пацягнулі за сабой нейкую рэакцыю. А людзі вельмі нецярплівы. Яны, напрыклад, пытаюцца, чаго мы дасягнулі тым, што ўтрымліваем санкцыі ў дачыненні да акупаванага Крыма. Тады я нагадваю пра тыя 50 гадоў, калі падчас халоднай вайны краіны Балтыі былі акупаванымі. І кожны памятаў пра гэта. Мы павінны быць цвёрдымі. І нават калі наша нецярплівасць прымушае нас думаць, што санкцыямі мы нічога не даб'емся, мы павінны захоўваць цярплівасць і стаяць на сваім. Але сапраўды цяжка глядзець людзям у вочы, ведаючы, што не можаш змяніць сітуацыю ўжо сёння, хоць і вельмі хочаш. Як казала сёння Святлана Ціхановская, беларусы ўжо і так пакутуюць, нават без санкцый, таму мы не можам сказаць людзям, пра санкцыі вы будзеце пакутаваць яшчэ больш. Я думаю, што гэта не будзе выглядаць менавіта так. Я спадзяюся, што 4-ты пакет санкцый ударыць менавіта па тых людзях, якія змаглі ўзбагаціцца дзякуючы супрацоўніцтву з рэжымам. Таму гэтых грошаў беларускі народ так і не ўбачыць. Я не думаю, што людзі будуць яшчэ больш пакутаваць ад санкцый у эканамічным сэнсе. Але калі мы змусім рэжым пайсці на саступкі ў справе палітзняволеных, думаю, беларускі народ гэта высока ацэніць. Яшчэ адзін важны момант. Вашае старшынства ў Радзе бяспекі ААН. Які ў вас план на гэтае старшынства і што вы маглі б зрабіць для Беларусі? Мы пільна сочым за сітуацыяй і ўздымаем беларускае пытанне пры кожнай нагодзе. Але мы павінны граць па правілах Рады бяспекі. У нас ёсць афіцыйны першасны парадак дня. І каб узняць нейкае пытанне, яшчэ 10 краін павінны яго падтрымаць. А ў Радзе бяспекі шмат краін, якія жадаюць прытрымлівацца асноўных прынцыпаў. Большасць краін сябраў ААН маленькія, і міжнароднае права разам з правамі чалавека – гэта адзіная ядзерная зброя, якая ў нас ёсць. Якія вашы ўражанні ад пастаноўкі? Ці спадабалася вам? Што вы адчулі?
Я хвилювалася, як будзе пачувацца Святлана, якая сядзела побач са мной, бо асабіста мне было вельмі цяжка гэта глядзець. Тыдзень таму я глядзела іншую п'есу на тэму другой сусветнай вайны, і нават тыя падзеі адчуваліся вельмі блізкімі. А тут усё было як соль на свежыя раны. Таму я хвалявалася за беларусаў, якія былі ў зале. У нашай краіне менавіта дзеячы культуры гучней за ўсё кажуць пра правы чалавека, нават у глобальным сэнсе. Таму я даверылася ім. І думаю, Святлана Ціхановская таксама ўрэшце рэшт зразумела іх мэту. Мне падалося, што ў выніку ёй спадабалася. Думаю, мы будзем працягваць дзейнічаць у тым жа кірунку. Калі б культурніцкая супольнасць усёй Еўропы рабіла тое, што сёння зрабіў тэатр Ваба-Лава, упэўненая, больш еўрапейцаў ведала пра змаганне беларускага народа. What they were doing, and I felt she was quite happy.